Лабараторны дослед нумар 6. Узаемадзеянне металаў з растворамі кіслот. Абсталяванне і рэактывы, якія выкарыстоўваюцца. Штатыў для прабірак, прабіркі, пінцэт, гранула цынку, кавалачкі меднага дроту, хлоравадародная кіслата. Пры выкананні доследу неабходна прытрымлівацца правіл бяспечных паводзін. У 2 прабірках наліта хлоравадародная кіслата аб'ёмам прыкладна 2 кубічныя сантыметры. У першую прабірку змесцім гранулы цынку. У другую прабірку змесцім кавалачкі меднага дроту. Якія змяненні адбываюцца ў прабірках? Складзіце ўраўненне хімічнай рэакцыі. Укажыце акісляльнік і адноўнік. Зрабіце вывад пра актыўнасць дадзеных металаў у рэакцыях з кіслотамі.